35 гадоў таму Беларусь юрыдычна стала незалежнай дзяржавай. Чаму 25 жніўня так і не зрабілі афіцыйным днём незалежнасці і як тады галасаваў Лукашенко? Расія зноў атакавала Украіну, а беларускі прэпарат тым часам выкарыстоўваюць, каб ратаваць параненых расійскіх вайскоўцаў. Хто стаіць за яго вытворчасцю? 1,5 мільёна беларускіх рублёў дзяржава накіруе на рамонт санаторыю ў анексаваным Крыме. Навошта ўлады ўкладаюць грошы ў аб'ект, які ўвесь час пад абстрэламі? У Баранавічах сям'я школьніка заявіла пра булінг, што варта рабіць у падобных выпадках. Добрый дзень, гэта Пік Свабоды, з вамі Ганна Ермакович. Мы расказваем пра галоўныя падзеі 25 жніўня і тлумачым, што яны значаць. Пастаўце падабайку, напішыце каментар і падпішыцеся на наш канал. Сёння спаўняецца 35 гадоў з дня юрыдычнага абвяшчэння незалежнасці Беларусі. 25 жніўня 1991 году Вярхоўны Савет надаў дэкларацыі аб дзяржаўным суверэнітэце статус канстытуцыйнага закону. З гэтага моманту Беларусь дэ юрэ стала незалежнай дзяржавай. Гэтаму папярэднічаў правал путчу ГКЧП ў Маскве. У Беларусі галоўнай палітычнай сілай, якая паслядоўна дамагалася незалежнасці, была апазіцыя Беларускага народнага фронту на чале з Зяноном Пазняком. У той жа дзень Вярхоўны Савет таксама прыпыніў дзейнасць камуністычнай партыі Беларусі. У мяне нейкі такі настрой упэўнены. У тым сэнсе, што вось упэўненасць у слушнасці таго, што тады мы рабілі 35 гадоў назад. Калі кажу мы, я, конечно, маю на увазе не толькі 30 дэпутатаў парламенцкай апазіцыі. Это тысячи людзей, якія былі ў Народным фронце, і десяткі тысяч людзей, якія нас падтрымлівалі, якія ўвогуле выспавядалі вось гэтую ідэю незалежнай Беларусі. Гэта можа быць зусім маленькая частка насельніцтва ў той час, можа быць 100-200 тысяч чалавек, навряд ці больш, 2%, так, калі сыходзіць той колькасці насельніцтва 10 мільёнаў. Але гэта хапіла, каб з аднаго боку пацвердзіць вось тую тэзу, што заўсёды вырашае пасіянарная актыўная меншасць, а з другога, што гэта не звалілася з неба. Калі б все гэтыя людзі, і мы таксама не былі гістарычна упэўненыя, то нічога б не атрымалася. Александр Лукашенко быў сярод невялікай групы дэпутатаў, якія 25 жніўня 91 году за наданне дэкларацыі статусу канстытуцыйнага закону не галасавалі. Ён выступіў супраць, адназначна выступіў супраць. Гэта парадаксальная сітуацыя, і вось Беларусі гісторыі застанецца, акрамя ўсяго іншага, яшчэ і тым, што яна дала свету абсалютна проста нечувальны парадокс. Проста такога не было, каб чалавек, які ад самага пачатку паслядоўна выступаў супраць незалежнасці, узначаліў гэтую краіну і цягам вось ужо больш 30 гадоў рабіў ўсё, каб гэтую незалежнасць зменшыць. 25 жніўня не з'яўляецца афіцыйным святам. Да 1996 году афіцыйным днём незалежнасці было 27 ліпеня, дзень прыняцця дэкларацыі аб дзяржаўным суверэнітэце ў 90-м годзе. Пасля спрэчнага рэферэндуму 96 году свята перанеслі на 3 ліпеня. У ноч на 25 жніўня Расія атакавала некалькі рэгіёнаў Украіны ракетамі, авіябомбамі і беспілотнікамі. У Запарожжы загінулі 2 чалавекі. У Днепрапетроўскай вобласці 3 пацярпелі. Пашкоджаныя жылыя дамы, гімназія, дзіцячы садок і гандлёвы комплекс. У Кіеве пад атаку трапіў 16-павярховы жылы дом. Паводле паветраных сілаў Украіны, Расія запусціла 150 ударных і імітацыйных дронаў, а таксама ракеты. Украінскія вайскоўцы заявілі, што збілі або вывелі са строю 124 беспілотнікі. Пакуль Расія працягвае паўнамаштабную вайну супраць Украіны, беларускі медычны прэпарат дапамагае ратаваць параненых расійскіх вайскоўцаў. Як высветліў беларускі расследавальніцкі цэнтр, гемастатычны сродак Талмін-Бел, які спыняе моцныя крывацёкі, пастаўляюць расійскім падраздзяленням і прыфрантавым шпіталям. У адным з расійскіх валантэрскіх каналаў, які дапамагае вайскоўцам, Талмін-Бел назвалі самым эфектыўным сродкам на пункце стабілізацыі. Гэты прэпарат выпускае прыватная беларуская кампанія Талмін Медыкал. Пры гэтым 51% Талмін Медыкал належыць кампаніі, зарэгістраванай у Эстоніі.
Талмін медыкал – гэта прэпарат гемастатык. Ён выкарыстоўваецца для таго, каб спыняць кроў у параненых салдат. Асаблівае значэнне ён набыў зараз, калі кіл-зона дронавая не дазваляе зрабіць тэрміновую эвакуацыю. Ну і, уласна, няма парушэння санкцыяў у тым, каб пастаўляць гэтыя гемастатыкі для расійскага войска, у чым, магчыма, і ёсць праблема, таму што мы раскрылі тое, як эстонскі бізнес праз Беларусь пастаўляе гэтыя сродкі наўпрост менавіта маркеціць іх для расійскага войска, заключае угоды аб зніжках, робіць падарункі для расійскага войска. Такого кшталту супраца у незабароненых санкцыямі таварах застаецца ўсцяж легальная ў еўразвязе, і яна распаўсюджваецца не толькі на медычныя тавары, але, напрыклад, на гандлі угнаеннямі, азотнымі, калійнымі і на шырокую лінейку прадуктаў. І на сённяшні дзень, у прынцыпе, у еўрапейскім заканадаўстве не існуе яўна выражанай забароны на наўпроставую супрацу з расійскімі войскамі, апрача з тымі канкрэтнымі юрыдычнымі асобамі, якія ёсць пад санкцыямі. 1,5 мільёна беларускіх рублёў улады накіруюць на рамонт санаторыю «Беларусь» у анексаваным Расіяй Крыме. Грошы атрымае кіраўніцтва справаў Лукашэнкі. Рамантаваць будуць адзін з карпусоў санаторыю пад Ялтай. Частку гэтых сродкаў возьмуць за кошт скарачэння іншых бюджэтных выдаткаў. У прыватнасці больш чым на 2,5 мільёна рублёў зменшаць сродкі Міністэрства надзвычайных сітуацыяў, якія павінны былі пайсці на набыццё абсталявання і тэхнікі. Таксама скароцяць некаторыя выдаткі на міжнародную дзейнасць і друкаваныя СМІ. Санаторый «Беларусь» перайшоў ва ўласнасць дзяржавы ў 1999 годзе паводле пагаднення з Украінай. Пасля расійскай анексіі Крыму яго перарэгістравалі паводле расійскага заканадаўства. Апошнім часам паболела ўкраінскіх атакаў на вайсковыя і энергетычныя аб'екты Расіі ў Крыме. Дык навошта ўлады Беларусі ўкладаюць бюджэтныя грошы ў рамонт санаторыю, які можа трапіць пад абстрэлы? Ну, таму што вось гэты план, ён жа быў зацверджаны не зараз, там план, бюджэт, колькі выдаткаваць сродкаў, гэта ўсё было зацверджана напрыканцы мінулага году. А ў бюрократычнай сістэме вы не можаце вось так узяць і сказаць, ну там жа дроны лятаюць, можа трэба крышачку пачакаць, там пакуль неяк будзе лепей там жыцца. Вось, вы не можете так сказаць, вы павінны выканаць тое, што закладзена. Мы ж маем справу з дзяржавай, да, там пра прыбыткі гаворка не ідзе, як бы зноў жа вам трэба адрамантаваць нешта, да, і гаворка не ідзе пра тое, ці дазваляюць там вам вашыя грошы гэты рамонт зрабіць. Гаворка ідзе пра тое, што вы павінны адрамантаваць там у нейкія там тэрміны. Ну, не ведаю, там праз 5 гадоў зрабіць гэты рамонт там. Вось, вы павінны яго зрабіць. Гэта як бы закон. Я так мяркую, што ў гэтым годзе ад санаторыя «Беларусь» дакладна нельга чакаць ніякіх прыбыткаў. Сям'я школьніка з Баранавічаў заявіла пра сацыяльныя сеткі, што хлопца ўжо працяглы час цкуюць у гімназіі нумар 4, дзе ён навучаецца. Сам падлетак расказаў, што іншыя школьнікі некалькі разоў збівалі яго гуртом, абражалі і псавалі рэчы. Хлопец апублікаваў у сацсетках відэа, на якім паказаў сінякі і сказаў, што з жахам чакае пачатку новага навучальнага году. Бацька школьніка кажа, што сям'я ўжо звярталася да кіраўніцтва гімназіі, у міліцыю, інспекцыю ў справах непаўналетніх і пракуратуру. Паводле яго сям'я таксама падала пазоў у суд супраць прадстаўнікоў гімназіі. Управленне адукацыі Баранавіцкага гарвыканкаму паведаміла, што цяпер праводзіць разбіральніцтва. Раней міністр адукацыі Андрэй Іванец заяўляў, што выпадкі булінгу – гэта персанальная адказнасць дырэктара школы і праблема кожнага настаўніка. Заўсёды, калі ў грамадстве вялікі ўзровень гвалту, заўсёды ёсць булінг. Заўсёды. Ну, па-першае, калі дзіцёнак становіцца ахвярай, ён павінен звярнуцца за дапамогай. У булінгу ёсць 3 бакі. Гэта ахвяра, гэта тыя, хто буліць, і таксама тыя, хто назіраюць і нічога не робяць з гэтым. То бок неабходна, каб дарослыя ўмяшаліся. І менавіта яны павінны гэта зрабіць, гэта іх адказнасць, гэта павінны быць ці бацькі, ці прадстаўнікі школы, ці настаўнікі. Больш за тое, трэба шукаць тых, хто гэта тым ці іным чынам распачынае, бо булінг заўсёды пачынаецца з аўтарытэтнай асобы. Гэта
ці ўскосна, ці напрамую. Нехта з дарослых, звычайна, ці больш дарослых дазваляе сабе праявы, можа, не такога маштабнага булінга. Таму дзіцёнак павінен ісці за дапамогай. Вы знаеце, можа будзе дзіўна, але я вельмі пагаджуся са словамі міністра адукацыі, які сказаў, што гэта адказнасць прадстаўнікоў школы, настаўнікаў, кожнага з іх. Гэта былі навіны 25 жніўня. У нас толькі правераная інфармацыя і вартыя даверу каментары. З вамі была Ганна Ермакович. Заставайцеся на свабодзе.